У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Май ласку выбавіць мяне, Божа. Пане, паспяшайся мне на дапамогу. Ты моя дапамога і мой збаўца. Не спазняйся, Пане. Псальм 70. Дорогие браты и сестры, з радасцю вітаю вас сёння на гэтай святой імшы у 18-ю звычайную нядзелю. Гэтую святую імшу я малюся, адпраўляю яе за святой памяці Раісу у 12-ю гадавіну пасля яе смерці. Вечны спачын дай ёй, Пане, а святло вечнае няхай ёй свеціць. Няхай адпачывае ў супакоі вечным. І на пачатку, каб мы маглі годна прыняць удзел у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане,
помолімся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных, и одари вечной добрынёю Ты, кто признае Тебе Створителем и Пана, аднаві дадзенае им жыццё и захавай адноўленае праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Исаии. Так каже Пан Бог: «Сосмаглые, усе ідзіце да водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за вино і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда». Гэта Слово Божие. Пан насичає нас удосталь. Пан насичає нас удосталь. Пан милосердний і ласкавий, довготерпеливий і шмат милостивий. Пан добрий до всіх, і милосердність Його над усіми створеннями Ягоними. Пан в очі всіх з надією глядять на Тебе, і Ти даєш їм їжу у свій час. Ти відкриваєш свою руку і удосталь насичаєш усе живое. Пан справедливий на всіх своїх шляхах і вірний во всіх своїх справах. Близький Пан до всіх, хто Його кличе, до всіх, хто кличе Його у правді. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, хто одлучить нас от любові Христа? Няшчасце ці прыгнёт, ці пераслед, ці голод, ці галеча, ці небяспека, ці меч? Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто полюбіў нас. Бо я перакананы,
што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не хлебом одним будет жить человек, але кожным словом, что выходит с уст Божих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. и с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае месца, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэтае і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе, і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Дорогие браты и сестры, сёння в першым чытанні кнігі прарока Ісаі мы маглі пачуць словы, якія прарок казаў да тагачасных людзей, але калі мы іх папробуем таксама пачуць мы, то яны нас могуць здзівіць. Пророк Ісая кажа такія словы: «Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам? Навошта вы плаціце грошы за тое, што не насычае вас?» І чуючы гэтыя словы, сёння мы можам таксама трошкі, лёгка кажучы, здзівіцца. Ці гэтыя словы азначалі бы тое, што мы, як веруючыя людзі, павінны забыцца пра тое, што не з'яўляецца хлебам, пра ўсё матэрыяльнае.
Няўжо мы павінны лічыць гэта непатрэбным? Не. Мы з вамі добра ведаем, што жывучы ў свеце шмат розных рэчаў, якія мы купляем за грошы, якія нам патрэбны, неабходны, без якіх нашае жыццё, нават часамі не тое, што немагчымае, некамфортнае. Мы можам з гэтага карыстацца. Але пра што кажа прарок Ісая? Ён кажа пра штосьці значна глыбейшае, пра тыя моманты, калі мы з вамі і тагачасныя людзі, якія жылі разам з прарокам Ісаем, і мы з вамі, калі мы пробуем за грошы купіць тое, што нам, здаецца, павінна заспакоіць все наши гэтыя унутраныя голады, напоўніць нашу унутраную пустоту. Паглядзіце, як нават у нас часамі з'яўляюцца гэтыя думкі, што калі б я штосьці меў, вось тое, аб чым я мару, я быў бы шчаслівы. От яшчэ вось гэтую машыну, і я буду поўнасцю шчаслівы. Альбо вось нейкую кватэру ці дом. Я буду мець свой дом, і моя сям'я будзе жыць у спакоі, і я буду поўнасцю шчаслівы. Ведь правда, гэта дае нам нейкі супакой, але ніколі не заспакоіць до конца. І вось, глядзіце, мы нават пробуем за кошт грошаў, за кошт нейкіх матэрыяльных рэчаў, багаццяў заспакоіць сваё сэрца. І аказваецца, што гэта абсалютна немагчыма. Ты до конца ніколі гэтага не зможаш зрабіць. Мы пробуем за грошы купіць тое, што за грошы ніколі немагчыма купіць. Хоць вы, канешне, жывучы ў нашым свеце, пачуеце. І мы з вамі гэта не раз чуем, як людзі кажуць, за грошы можна все. Все покупаецца і все прадаецца. Пытанне цаны. Так жыве наш свет. Але ўсё роўна, колькі б ты не назбіраў, ўсё роўна ў тваім сэрцы застаецца вось гэтая пустата. Месца для таго, што немагчыма купіць. Што немагчыма купіць за грошы? Любоў Бога і любоў бліжняга чалавека. Ніколі. Можна падкупіць, пробаваць, але до конца ты ніколі не зможаш сваё сэрца змусіць любіць іншага чалавека, ці змусіць іншага чалавека любіць сябе. Ніякія грошы гэтага не дадуць. Грошы могуць даць толькі уяўленне гэтай любові. Ніколі до конца. І вось ведаеце, нездарма гэтыя словы, гэты ўрывак з прарока Ісаі мы сёння чуем тады, калі Евангелие нам кажа пра насычэнне. Пра той момант, калі Христос насычае людзей, размнажае хлеб, насычае вялікую колькасць людзей. Гэтыя ўрыўкі з Святога Пісання яны звязаны. Той, хто можа заспакоіць мой голад майго сэрца, прагненне шчасця, это толькі сам Бог, толькі Ён. І момант, калі мы дасвядчаем, калі Христос аддае сябе, каб мяне заспакоіць, насыціць, это момант, про які апісваецца ў Евангеллі. Калі мы добра яго слухаем, то, канешне, мы з вами адразу разумеем, што гэта апісанне гэтага здарэння, оно вельмі падобнае да таго, што мы з вами перажываем кожную нядзелю. Бо на святой імшы мы з вами прыходзім і атрымліваем хлеб, атрымліваем Хрыста, які раздае сябе кожнаму, раздае усім і яшчэ застаецца. Я упэўнены, што вось гэтая гісторыя пра размнажэнне хлябоў, яна таксама гісторыя пра тое, як Христос паказвае, як Ён гэта будзе рабіць. І гэта,
пророцтва святой імшы, якую мы перажываем. Ведаеце, колькі разоў я пробую казаць пра святую імшу, ці на катэхезах, ці на казаннях. Ведаеце, заўсёды мне спадарожнічае адна такая думка, што гэта такая глыбокая тэма, што ты яе проста не можаш ніколі вычарпаць. Колькі б ты да яе не збіраўся. Здаецца, ўсё проста і зразумела. Прыходзіш на святую імшу, атрымліваеш камунію, цела, кроў Хрыста, спажываеш. Всё. Але ведаеце, наколькі гэта глыбокі момант. Христос, каб заспакоіць мой голад, аддае сябе, не шкадуе сябе. Як часта мы робім наабарот. Спачатку я, а можа, калі штосьці застанецца, хтосьці іншы. Можа, з дзецьмі нам трошкі ўключаецца вось гэтая бацькоўская любоў, мы дзецям у першую чаргу штосьці аддаем. Але звычайна мы так не паступаем. А Бог так робіць. Аддае сябе кожнаму. І яшчэ больш, ведаеце, мяне здзіўляе, мы ў касцёле маем уведзены парадак, правілы святой імшы. Што ёсць пэўныя правілы, што да камуніі ты прыступаеш, будучы ў стане ласкі асвячаючай, пасля споведзі, не маючы вялікіх грахоў. І так павінна быць. Так гэта выглядае. Мы да гэтага рыхтуемся праз гэта. Ведаеце, я ў сваім жыцці дасведчыў такія моманты. Я бачыў, як Христос аддаваў сябе, удзялялася камунію людзям, которые не варты гэтага. Абсалютна не варты. Які жывуць у цяжкіх грахах. Я меў поўнае перакананне, што Бог гэтага хоча. Як гэта працуе, я не ведаю. Гэта не правіла, гэта выключэнне. Да, але Бог ён такі. Ён каб накарміць, каб заспакоіць чалавека. Ён гатовы нават на такія ўчынкі. Для мяне гэта таямніца, не аднойчы. Ведаеце, мне здаецца, што ёсць правілы, ўсё ясна і панятна, ты гэтаму вучыш людзей, сам стараешся, пробуеш так жыць. І раптам прыходзіць сітуацыя, дзе ты бачыш, што Бог табе кажа: аддай, удзялі гэтаму чалавеку камунію. Всё, адпусці. І ты разумееш, што неправільна же, а бачыш, што гэта абсалютна Божы момант. Абсалютна. Гэта не азначае, што гэта не мае сэнсу, гэтыя правілы маюць. Але Бог ён значна большы, чым нашыя правілы. Яшчэ адзін момант, пра які мне таксама неяк хацелася сказаць з сённяшняга Евангелля. Уявіце гэтую гісторыю, людзі, вялікая колькасць людзей, агромны натоўп, не маюць што есці, вучні гэта прадстаўляюць Хрысту, і Христос ім кажа: вы дайце ім есці. Што бы я адчуў на месцы апосталаў, калі б я пачуў гэтыя словы: у цябе на руках 5 хлябоў, 2 рыбы, накармі 5000 чалавек. Я думаю, што, ведаеце, мне паключыліся мазгі мае, я б сказал: это немагчыма, я не буду гэта рабіць. Вельмі часта твоя логіка людская, она ўключаецца і кажа: это нереально. А ведаеце, чаму гэта важны момант? А таму што вельмі часта Божыя справы і Божыя дзеянні, яны пачынаюцца з немагчымага. З таго моманту, калі Бог табе кажа: ідзі, а ты кажаш: это бессмысленно, не атрымаецца. А Бог кажа: ідзі. Ідзі, раздай, выйдзі, ідзі ў тое месца, у тым напрамку. І ты не ведаеш куды, не ведаеш як. Ці апосталы ведалі, што гэтыя хлябы пачнуць размнажацца? Не. Яны самі былі ў шоку. Бо яны кармілі і назбіралі больш, чым было на пачатку. Рэштак. Недаедзенага. Больш, чым было на пачатку. І так дзейнічае Бог. І ў нашым жыцці ёсць моманты Божага дзеяння, які пачынаюцца з таго, што ты розумам разумееш, гэта нерэальна, і гэтага ніколі не будзе. А твоё сэрца, у тваім сэрцы Бог табе кажа:
не бойся, ідзі. Ты не ведаеш, як ты дойдзеш до конца, як вырашыцца гэтая справа. А Бог кажа, проста ідзі. І вельмі часта вось, так выглядае ягонае дзеянне. Я думаю, што, ведаеце, гэта сапраўдны цуд, про які мы там прачыталі, размнажэнне хлеба. А яшчэ большы цуд, мне здаецца, стаўся ў сэрцах вучняў, которые вось пачалі вучыцца гэтаму, што жыццё веры, яно вось такое, што ты сваёй галавой не можаш апанаваць, уявіць, як і што будзе адбывацца ў тваім жыцці. Напэўна, ведаеце, можа, не вельмі добры прыклад, але штосьці з гэтага ёсць. Когда вы замуж выходзіце ці жэніцеся? Вот калі вы выходзілі замуж ці жаніліся, вы ведалі, што вас чакае? Што там будзе? Сколько всяких историй. Калі б вы это ведалі, я не ведаеце, все бы... я на вашем месцы не быў, але так думаю, што было б вельмі цяжка згадзіцца, да, вось, жаніцца на той жонке, з которой ты уже прожыў 30 год, і перажыць это все заново, або з гэтым мужам. І так бывае, што вось ты уваходзіш у нейкую справу, да, магчыма, там з нейкім энтузіазмам, ты не уяўляеш, што цябе чакае. Але Бог цябе праз гэта праводзіць, дазваляе, дапамагае прайсці. І вельмі часта плён гэтага, ён зусім іншы, чым ты сабе мог уявіць. І так адбываюцца Божыя справы. І, напэўна, гэта вымагае з нашага боку таксама нейкага распазнання, нейкага даверу. Бывае, на сваім прыкладзе разумею, што бываюць такія сітуацыі, прыходзіць нейкая справа, і ты думаеш, наверное, Божая, не разумееш, уваходзіш, і яна не атрымліваецца. Нічога не атрымліваецца. І аказваецца, што не Божае было. Да, памыляешся, такое здараецца. Але Бог дазваляе ісці далей. Вось гэта нейкая неупэўненасць. Яна ўпісана у жыццё нашай веры, у духоўнае жыццё. Але гэта праўда, што калі ты, не будучы неупэўнены, у нейкай сваёй слабасці, але ідзеш, стараешся ісці за Богам, быць да Яго блізкі, то плён будзе заўсёды. Бог пакажа, Бог давядзе. Таму, дарагі браты і сёстры, напэўна, сённяшняе Евангелие это не толькі Евангелие, это не Евангелие про тое, што Бог нам абяцае сытае жыццё. Што калі ты за ім пойдзеш, то ты заўсёды будзеш мець удосталь хлеба. Это не про гэта. Гэта про тое, што нават калі твой голад будзе зжыраць цябе, калі ты будзеш блізка Бога, гэта не будзе цябе забіваць. Нават тады, калі ты будзеш дасвячаць у сваім жыцці пустату, адзіноту, калі не будзе каля цябе ні чалавека, нічога не будзе, чтоб цябе падтрымлівала, заўсёды будзе Бог. Бог не абяцае нам сытае жыццё, але абяцае, што Ён будзе з намі заўсёды і падтрымае нас. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце,
быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Бог чакае нашых шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста узнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна абвяшчаў людзям Евангелле і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Молімся за нашу архідыяцэзію, каб, захоўваючы еднасць са сваім пастарам, яна была верная Пану Богу. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць з-за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Хрыстом. Цябе просім. Молімся за земляробаў нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам іх працы, народ аказваў ім сваю павагу і ўдзячнасць. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы ўмелі святкаваць нядзелю, дзень Пана, прысвячаючы наш час Богу і бліжнім. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, родных, блізкіх. Молімся за святой памяці Раісу, за якую адпраўляецца гэтая святая імша, просячы для яе аб узнагароду вечнага жыцця ў небе. Цябе просім. Усемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае дабро. Умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя. Праз Хрыста, Пана нашага.
Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, з ласки Твоей освяти гэтыя дары, якія мы приносим Табе як духовную ахвяру, і учини, каб мы сами стали для Тебе вечным даром. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце узносим і до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі і праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму за анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
Падобным чынам па вячэры узяў келіх зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престяпания. Успоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Называемся дзяцьмі Божымі і сапраўды імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага
Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёнае, пакліканае на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Боже наш Ойче, отуляй неспынную опекою уси, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй ему свое и да помозе, и учини годными вечного збавления. Праз Христа Пана нашего. Парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні мы з вами у аўторак 4 жніўня узгадываем святого Яна Марыю Віанея. У чацвер 6 жніўня выпадае свята перамянення Пана, і ў суботу 8 жніўня адзначаем успамін святого Дамініка. Расклад святых імшаў і набажэнстваў без зменаў. Таксама прыгадываю, што у сераду вечарам пасля імшы адбываюцца нешпары за памерлых, молімся за нашых памерлых, чытаючы іх імёны. А ў чацвер пасля вечаровай імшы выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і магчымасць адарацыі для ўсіх, хто хоча, да гадзіны 20. Дзякуй вялікі ўсім, хто адважыўся паехаць у Росіцу, хто дапамагаў з арганізацыі аўтобуснай пілігрымкі, хто хадзіў пешшу ў Росіцу. Не ведаю, там, можа, уже хтосьці распавядаў, конечно, тоже з прыключэннямі ўрачыстасці былі. В апошні момант, калі ўжо сканчвалася літургія начная, мы вярталіся ўжо ў касцёл, у нас такі дождж зліў. Я, по-моему, уже столько под дождем не был за гады 2. Сколько у пілігрымак хадзіў, ніколі такого дождя не было. Там за 10 хвілін вымаклі ўсе да ніткі. Ось. Конечно, это такое некомфортно и по-рознаму, але я думаю, что это так само таки вельми символичный момент. Да? Святое место – это не только там, где тебе хорошо и приемно, а где это место там, где, не глядячи на некомфорт и разные перешкоды, ты все равно отчуваешь близкость Бога. Вось, тому дякую вялікі всім, хто поехал, был. А тым, хто не был, есть предложение. Калі хочаце, 21-22 жніўня адбудуцца урачыстасці ў Браславе, урачыстасці Маці Божай валадаркі азёраў. Калі хочаце паехаць, то можна запісацца ў закрысты. Ужо людзі пачалі запісвацца, паглядзім, колькі нас будзе, трошкі пазней аб'яўлю, колькі будзе каштаваць. Плануем выехаць 21-го, гэта пятніца, 10 там прыкладна гадзіны 4, пакуль што яшчэ дакладна не ведаю, але сэнс які. Едзем на начную літургію і пасля начной літургіі вяртаемся назад. То есть там на ноч не застаемся. Хто зацікаўлены, калі ласка, падыдзіце ў закрыстую, запішыцеся. Дзякуй вялікі за кожную вашу дапамогу, асабліва дзякуй вялікі за дбанне на прыгажосць вакол нашага касцёла, за ўсе гэтыя клумбы, за кожную працу, якую прысвячаеце ў нашым садзе, за кашэнне травы, вялікі дзякуй. І таксама дзякуй за ўсе вашы ахвяры, якія складаеце. Жадаю вам добрай, недажджлівай нядзелі, калі і будзе дождж, то каб вы пад яго не сильно попалі. І няхай Бог благословляе кожны момант вашага жыцця, і няхай Бог благословіць гэты тыдзень. Прыміце Божае благословленне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михайле, беражы нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спакусы і пастак злога духа. Покорно просим, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце.